Усім прывітанне, гэта культурная сядзіба, сумесны падкаст Еўрарадыё і арт-сядзібы. Мы ўжо, мне здаецца, 2 месяцы выходзім з хатняй самаізаляцыі. Як заўжды, у сябе дома Алексей Сапрыкін. Як заўжды, у сябе дома Павел Свярдлоў. І не як заўжды, але тым не менш такое здараецца. Франак Вячорка з намі на сувязі. Франак, ты зараз... Як заўжды на парадзе, Франак Вячорка. Я заўжды на парадзе, вось. Не магу расстацца з эмацыйна думкамі. Напарадзіўся. Што ж, Франак хавае сваё месцазнаходжанне такім чынам. Вось мы не бачым, што ў яго там дома, але мае права. Ўсё ж такі, тут трэба неяк вырашаць пытанне home office versus канфідэнцыйнасць. Сёння мы ўвогуле ў культурнай сядзібе насамрэч ўсё далей і далей адыходзім ад панятку культуры, якая разглядаецца як выяўленчае мастацтва, музыка і гэтак далей. Бо менавіта такое ўспрыняццё культуры, яно ўласцівае большай частцы грамадства. Што такое культура? Канцэрты, выставы, паэзія. Вось, мы разглядаем культуру ў шырокім сэнсе. Сёння будзем пра інфармацыйную культуру, пра інфармацыйную гігіену і пра прапаганду, якая паўсюль вакол нас. Не ведаю, шаноўныя гледачы і слухачы, ці заўважылі вы, але мне здаецца, што Беларусь і Расія апошнім часам праз тое, што яны па-рознаму змагаюцца з каранавіруснай інфекцыяй, апынуліся ў стане такой вялай, не вельмі актыўнай, але тым не менш прапагандысцкай вайны. Вось, Алексей і Франак, пагодзіцеся вы з гэтым? Ты сказаў пра інфармацыйную гігіену, і можна было дадаць пра інфармацыйных гіенаў. Я бачу, што аднаму з 3 чалавек, якія зараз на экране, не даюць спакою лаўры, як гэта сказаць, метафарыстаў, прапагандыстаў з беларускага тэлебачання, якія... Ну, слухайце, яны ж даволі такі гэта робяць, стараюцца, прынамсі, гэта рабіць даволі, так, кожны раз па-рознаму і кожны раз прыдумляць розныя метафоры, розныя абароты моўныя і гэтак далей. І вось я недавно паглядзеў на Ютубе праграму «Такая рэдакцыя», там таксама было пра кампрамісы ў медыях, то есть там і Познер, і Сабчак выступалі. І вось Ксенія Сабчак такую думку сказала цікавую пра то, што гэтыя ж прапагандысты, яны насамрэч даволі прафесійныя людзі насамрэч. Яны кожны раз прыдумляюць розныя небыліцы і з кожным разам іх... Разумееце, трэба цэнзурнае слово падбіраць, да? Адно і тое ж казаць рознымі словамі трэба, да? Больш... так, яны робяць гэта все, прыдумляюць нейкія новыя, все новыя, і так ці іначай ім пачынаюць людзі верыць. Алексей, 3 хвіліны праграмы. Франак Вячорка яшчэ не сказаў ніводнага слова. Мне здаецца, гэта несправядліва, таму што мы ўсе сабраліся тут найперш дзеля яго. Франак, па-першае, прывітанне. Прывітанне. Па-другое, ці заўважыў ты нейкую актывізацыю, як бы гэта сказаць, інфармацыйнай зброі з абодвух бакоў расійска-беларускай мяжы? Абсалютна так. Унікальная сітуацыя ў Беларусі ў тым, што у нас прапаганда двухбаковая, ёсць прапаганда лукашэнкаўская дзяржаўная, ёсць расейская, і расейская это не толькі тэлебачанне, таксама ўсе гэтыя ананімныя тэлеграм-каналы, укіды і так далей. Лукашэнкаўская это не толькі БТ, таксама і ў тым ліку і тэлеграм-канал, але ў асноўным гэта і розныя суполкі, плюс укіды, якія робяцца праз нейкіх фігураў, там тыпу Эйсман. Але ведаеце, што цікава, што беларускія прапагандысты, яны у трэндзе. Таму што зараз апошнія гады дзякуючы рэп-культуры вельмі папулярнымі становяцца так званыя дызы. Ад слова дызрэспект, так, калі кароткія песенькі, вершыкі ўкідваюцца, дзе ты хейціш, ты ненавідзіш кагосьці, так. І вось, напрыклад, мукавозчык, так, калі б ён быў рэперам, ён бы быў проста кумірам моладзі. Але, на жаль, ён і не рэпер, і не малады, і не вельмі прыемны. Таму кар'еру зрабіў на беларускім тэлебачанні. Што ж гэта за час такі, калі у самай, прынамсі, фармальна самай тыражаванай газеце Беларусі
асноўны калумніст, залатое пяро, гэта фактычна рэпер, але ад інфармацыйнай публіцыстыкі. Рэпер ад журналістыкі. Ну, так. Рэпер ад Слухайце, прапаганды. а вось, мне цікава, яны ж не могуць пакінуць, напрыклад, неадказаным гэтыя ўсе, вось, напрыклад, вось апошні выпадак, калі нехта там зрабіў сюжэт пра тое, як прывезлі, знайшоў у сюжэце АНТ, як прывезлі маскі ў шпіталь, а потым гэтыя ж маскі паклалі ў багажнік гэтага кіраўніка Федэрацыі прафсаюзаў. Вось зрабіў нехта, там нейкі тэлеграм-канал, заўважыў, то бок інфармацыя, праверана, неправерана, мы не ведаем, то бок няма у нас доказаў, куды яны паехалі маскі, на склад ці там дадому, ці ў гараж куды-небудзь. Вось не могуць яны без адказа пакінуць гэты вось нехтаўскі матэрыял. Я думаю, што ўвесь сэнс вось гэтай прапагандысцкай тактычнай зброі ў тым, што ты гэта батл, зноў жа па-рэперску выражаючыся, так, што кожнае дзеянне апанента павінна сустракаць контрдзеянне, так, і такім чынам адбываецца дыялог. Тое самае працуе ў каментарах Facebook пастамі ці Інстаграме. Нельга пакінуць неадказаным ніводнага каментара, ніводнай думкі. І задача не толькі ў тым, каб свае аргументы выкласці, а ў тым, каб не пагадзіцца з праціўнікам. Таму вось гэтая дыскусія, так, яна можа быць бясконцай. І ў гэтым адрозненне вось гэтай прапаганды мукавозчыка, які кідаецца на кожны тэлеграм-пост, на кожную навіну, ад там фільмаў там хроснага бацькі, які рабілі расейцы, гэта хутчэй такая стратэгічная зброй стратэгічнага прызначэння, якая не патрабуе адказу, а задача якой хутчэй такую пасеяць атамная бомба. Атамная бомба, во. Гэта такое кацюшы, вось гэтыя мукавозчыкі, так? А тое, што робіць там Расія вялікімі там сюжэтамі, фільмамі, ці фільм нехты, вось ягоны вялікі там шматмільённы матэрыял, вось гэта атамныя бомбы. Але атамныя бомбы нельга скідваць кожны дзень, так? Таму што яны губляюць тады сваю атамнасць. Але вот па сутнасці гэта ж таксама фільмы нехты і ягоныя вызятыя ролікі, гэта таксама прапаганда. Гэта, вот склепалі... Ты з казыроў зайшоў так адразу. Ён вось нарэзачку зрабіў, там начытаў нейкі там тэкст, які мае выразную пазіцыю, і яго выкінуў у інтэрнэт. Вось глядзіце, які там у нас, то бок там няма глыбіннай такой аналітыкі, няма ніякіх там аналізаў ці расследаванняў. Алексей, вось гэта вот пытанне вельмі такое спрэчнае, таму што у шырокім сэнсе, так, прапаганда гэта ўсё. Таму што, інфармацыя любая можа быць прапагандысцкая, асабліва калі яе здача змяніць стаўленне, змяніць погляды. У гэтым адрозненне... Перарву цябе. Мы зараз прапагандуем інфармацыйную гігіену, да? То бок, калі ласка. Мы прапагандысты. Да, прапагандысты. Але вот зараз, калі расійская прапаганда ажывілася, амерыканцы такую градацыю стварылі. Ёсць інфармацыя, ёсць мізінфармацыя, гэта калі нейкі маніпулятыўны контент, ёсць дэзінфармацыя, ёсць прапаганда. І прапаганда, яна апошняя ў ланцужку. Задача якой гэта там весці паніку, там распаўсюдзіць нейкія канспіралагічныя версіі, змяніць меркаванне, паўплываць на выбары. Вось, але ў класычным разуменні, да таго, як расейцы, кітайцы там узяліся за сваю брудную справу, прапаганда не была негатыўнай. У прапаганды, як слова, рэпутацыя кепская. Я для сябе так падзяляю. Вось можна на прыкладзе свежага антыфейка на тэлеканале АНТ. Не ведаю, ці глядзеў Франак, Алексей дакладна глядзеў. Там сэнс у тым, што ўся праграма 4-хвілінная, дарэчы, што абсалютна цалкам трапляе ў канцэпцыю Франака пра рэп-батл і раунд. Да? Уся праграма прысвечаная таму, што нейкія апаненты Беларусі, яны чакаюць, просто не могуць дачакацца, калі пагоршыцца статыстыка ў Беларусі па COVID-19. І вось там ёсць класічны прыклад мізінфармацыі. Гэта калі чалавек з экрана нам кажа, яны ўсе звяртаюць увагу на тое, што ў Беларусі
вельмі шмат пацверджаных выпадкаў хваробы. Але ўсе ж ведаюць, што колькасць выпадкаў залежыць ад колькасці тэстаў. А вось Гэта ж, тэстаў, гэта правда. далей што, глядзі, а вось тэстаў у Беларусі на 1 мільён чалавек зроблена столькі-то, а ў Польшчы на 1 мільён чалавек столькі-то, а ў Украіне яшчэ менш. Колькасць, абсалютная колькасць тых, хто захварэў на каранавірус, абсалютная, не на 1 мільён чалавек, параўноўваецца з колькасцю тэстаў не абсалютнай, а на 1 мільён чалавек. І гэтаму чалавеку пляваць, што Польшча насамрэч зрабіла там удвая больш тэстаў, чым Беларусь, у абсалютных лічбах. Да? А калі мы параўнаем колькасць ахвяраў каранавіруса ў Беларусі, у Польшчы і ва Ўкраіне на 1 мільён чалавек, да, то Беларусі зноў атрымаецца далёка наперадзе. То бок, ты параўноўваеш непараўнальнае, абсалютныя лічбы з адноснымі. Гэта мезінфармацыя. Але калі ты дадаеш да гэтага, я-то ведаю, вось вядучы, да, ён кажа, я ведаю, дзеля чаго яны ўсё гэта робяць. Яны хочуць разгойдаць лодку нам. Яны хочуць дэстабілізаваць сітуацыю, яны хочуць апаганіць беларускія ўлады, якія так добра змагаюцца з каранавірусам, таму што ў іх так не атрымліваецца. Вось тут ужо пачынаецца прапаганда, таму што чалавек не можа залезці ў галаву да тых людзей, якія, на яго думку, шукаюць вось гэтыя хібы ў беларускай статыстыцы. Ён не ведае, навошта яны гэта робяць, проста не можа ведаць, але ён пра гэта разважае. Тут ён пачынае, вось тут, на мою думку, пачынаецца прапаганда. І гэта, дарэчы, таксама адказ расійскай прапагандзе. Бо калі мы глядзім гэты сюжэт, і калі вядучы разважае пра тое, каму выгадна пагаршэнне статыстыкі, першы скриншот, які ён дэманструе на экране, гэта скриншот сайта Лента.ру. То бок, калі ласка, падсвядома, ізноў жа, ён фарміруе такую думку. Вось каму. Это расіяне, якія змагаюцца з каранавірусам па-іншаму, яны чакаюць, што ў Беларусі ўсё пагоршыцца, і яны змогуць з гэтым таксама скарыстацца. Вяртаючыся да самага першага пытання, якое я задаў. Франак, усё ж такі ёсць гэтая зараз вайна, ці няма? Вось менавіта вайна беларускіх і расійскіх прапагандыстаў. Што і тыя выкарыстоўваюць прапаганду паасобку, гэта зразумела. Але ці пікіруюцца яны паміж сабой? Я бы не назваў это вайной, назваў бы хутчэй такімі перыядычнымі перастрэлкамі, якія адбываюцца ўжо досыць даўно, і зноў жа яны звязаны з гэтымі гандлёвымі войнамі і нафтавымі цэнамі. Яны проста спрабуюць там выгандляваць больш. У Лукашэнкі задача утрымаць сваю папулярнасць сярод расійскіх элітаў і масаў. У расейцаў задача аслабіць Лукашэнку і скараціць гэты павадок, на якім яго трымаюць шмат гадоў. Але якая гэта вайна? Вайна — это калі яны запускаюць там свае рэсурсы, калі яны мочаць па балючых кропках, калі яны не проста там нейкі сюжэт зрабілі, а іх потым выгналі МЗСаўцы, адабралі акрэдытацыю. Гэта такія, хутчэй, непрыемнасці. Але ж это не вядзе там да адклікання пасла. Вось, гэта не вядзе рэальна да нейкіх там зменаў у адносінах. Просто цяпер Лукашэнку невыгадна сварыцца з Амерыкай. Так, амерыканцы тут танкеры з нафтай прыслалі, якую насамрэч цяжка перапрацаваць на беларускіх НПЗ. Вось там еўрапейцы да нас прыязджаюць. Карацей, пакуль гэта не вайна, так, але чым бліжэй да выбараў, тым гэта будзе больш абвастрацыі. Вось вся гэтая інфраструктура расійскіх тэлеграм-каналаў асабліва, яна проста будзе мабілізавацца. Бо як працуе прапаганда? Гэта так званыя ў інтэрнэце, у сетках, у тэлеграме. Гэта веерны прынцып. І яны гэта робяць ва ўсіх краінах. Яны запускаюць нейкі адзін канал, а потым усе яго шэраць, і атрымліваецца за 2 дні ў цябе 100-500 рэпостаў адной інфармацыі, альбо капіпастаў, альбо трошкі перапісанай. І вось гэты веерны прынцып, ён дае табе гіганцкія ахопы, якія нашмат большыя і мацнейшыя па сувымернасці нават з традыцыйным тэлебачаннем. І Лукашенко не можа нічога з гэтым зрабіць. Ён можа выслаць здымачную групу расійскага тэлеканала, але ён не можа забаніць, напрыклад, тэлеграм-каналы ў прынцыпе. І іншая тактыка — гэта так званы траянскі конь. Гэта таксама тактыка прапагандыстаў там з даўніх вякоў, але ў сетках, сеткі — гэта так званы тэлеграм, гэта deep web. Гэта тая частка інтэрнэту, якую немагчыма прагугліць. І што яны робяць? Яны запускаюць нейкую староначку пад выглядам нейтральнага пабліка, звычайны навінавы рэсурс, я пра расейцаў кажу тут, які потым перафарбоўваецца ў залежнасці ад палітычнай неабходнасці. Таму зараз перад выбарамі чакайце вельмі шмат цікавых адкрыццяў. Вось, дарэчы, мне тут была інфармацыя пра блакіроўкі нейкіх сайтаў недаўна.
Вы чулі такое, бачылі, што як быццам бы гэта рыхтуецца да выбараў, беларускі аналітычны цэнтр гэты аператыўны, што Я ён не уже спрабуе блакаваць сайты. Франак, ты можа чуў такую інфармацыю? Ну, я чуў, але ж яны гэтыя блокіроўку распрацавалі яшчэ там у 13-м годзе, ці якім гэты закон, пад якім можна пісаць усё. Але таксама розніца сайтаў ад сетак, што сеткі не заблякуеш так проста. Калі ты блякуеш там Facebook ці ВКонтакте, это скандал, паралізаваныя бізнесы, рэкляма і ўсё на свеце, то блякаваць ім цяжка. Што яны могуць? Гэта яны могуць неяк там усіх заблытаць, напусціць шуму, вось гэтыя дызы, батлы пастаянна праводзіць, каб людзі проста не верылі там у нейкія перамены, так, і не разумелі, дзе факты, дзе прапаганда. Мне здаецца, яшчэ можна ўсё ж такі праўдамі і неправдамі нейкім чынам вылічыць аўтараў ананімных тэлеграм-каналаў і ўздзейнічаць на них фізічна. І мне здаецца, што мы бачылі падобную актыўнасць з боку беларускіх сілавікоў. Прынамсі, самі вось гэтыя расійскія тэлеграм-каналы спрабавалі раздуць вакол гэтага нейкі інфармацыйны шум. Ёсць такі чалавек Уладзіслаў Рагімаў, ён пазіцыянуе сябе як паліттэхнолаг, які прычым папрацаваў у камандзе Владзіміра Зеленскага, хаця ўжо гэта праверана і даказана, што гэта не так. Вось, але тым не менш, ён паведаміў пра тое, што яго ў Мінску затрымалі, што ў яго адабралі тэлефон і што ён нейкім цудам, але ўсё ж такі змог перабрацца ў Расію. І ўсё гэта адбывалася ў перыяд з 29 красавіка па 2 траўня, калі адзін з такіх прарасійскіх тэлеграм-каналаў у Беларусі, які называецца «Дилетант», не выдаў ніводнага поста. Гэта супадзенне, да? Але тым не менш гэта дае падставы меркаваць, што менавіта Рагімаў вёў «Дилетант» і вядзе дагэтуль. Гэта не даказана, проста вось на падставе гэта збегу фактаў. І вось так можна супрацьстаяць тэлеграм-каналаў прарасійскім. Бярэм гэтых, і, дарэчы, Лукашенко ж пра гэта казаў, што мы вас нават у Расіі дастанем. Не ведаю, каго ён можа дастаць у Расіі, але ў Беларусі. Так. Памятаеце гісторыю «Спутнікі пагром»? Тое самае. У прынцыпе, дастаткова вылічыць, выслаць зачыншчыкаў, нейтралізаваць доступ. А яшчэ можна дабраць паролі. Дастаткова аднаго затрымання, забіраеш паролі і ў крытычныя моманты тэлефона. Так. І цікава, што гэта зноў жа як у кіберпрасторы працуюць кібератакі. Ведаеце, што бальшыня 90% кібератак запускаюцца праз год, 2-3 пасля таго, як запушчаны сам вірус. Таму што вірус тады знаходзіць сябе ў сістэме, людзі расслабляюцца, кампаніі ўжо не сочаць, там не праводзяць нейкія прафілактычныя меры, там захады бяспекі, і ён запускаецца праз некаторы час, калі немагчыма не вызначыць, хто запусціў гэты вірус, і немагчыма яго нейтралізаваць, бо ён ужо ў сістэме. І тое самае з тэлеграм-каналамі. Мы не ведаем, напрыклад, колькі ў КГБшнікаў і да якіх каналаў ёсць патэнцыйна доступы, калі яны могуць проста ўзяць і выключыць. І вось гэтага я найбольш баюся, што ў крытычны момант, напрыклад, там выбарчыя дні, там ці нейкія пратэсты, што нас проста адключаць ад крыніцы інфармацыі. Гэта найхутчэй як будзе адбывацца? Проста выдаліць тэлеграм-канал, у якім больш за 1000 падпісчыкаў, немагчыма, але можна перахапіць доступ, памяняць усіх адмінаў. Так... Але ж уласніка не памяняеш? Уласніка, дарэчы, не памяняеш. Тут ёсць цікавая сітуацыя. Тэлеграм-каналы ўсё ж такі перахапіць і адключыць найхутчэй будзе складаней. У Расіі быў прыклад, што мянялі ўласнікаў, дасылалі пашпарты у тэлеграм-адміністрацыю, фотку чалавека, і казалі, вот я згубіў доступ, дайце мне, там, альбо імэйл згубіў, і давалі. Адзінае, што это займае некалькі дзён, пакуль табе адкажуць. Таксама аперацыю трэба падрыхтаваць. На мінулым тыдні была такая цікавае здарэнне было. Паша Белавус мне тэлефануе, кажа, чаму ты мне ў вайберы пішаш? Я кажу, я табе ў вайберы не пішу. А яму, карацей, піша з маім імём, з маім здымкам нейкі фейк з нумарам расійскім ці казахскім. Маўляў, дай мне доступ адміністратара да вайбер-чата публічнага, які мы стваралі вельмі даўно, які зараз такім жывым становішчы.
Ну і па выніку Паша пачаў яго троліць, і я напісаў тэхпатрымку Вайбера, прыклаў скрыншоты, і яго забанілі. То бок, у прынцыпе, старыя добрыя практыкі такого фішынга, падлогу, яны таксама тут працуюць. Мне хацелася пагаварыць, задаць Франаку пытанне наконт таго, як могуць быць скарыстаныя гэтыя прарасійскія тэлеграм-каналы, гэтая сетка. Ну, самая простая думка моя, гэта яны пачнуць у адзін пэўны момант тыражываць нейкія навіны пра тое, што ў Беларусі крыўдзяць рускіх, як гэта было ва ўкраіне пад маркай, што Расіі трэба тэрмінова ўмяшацца ў гэты працэс. Такое можа адбыцца, я не ведаю, калі, магчыма, падчас выбараў, калі які-небудзь з кандыдатаў апынецца прарасійскім і вырашыць вывесці людзей на плошчу там і абскардзіць іх вынікі, магчыма, ў нейкі іншы момант, але ну вось ці магчыма разыграць з дапамогай гэтых тэлеграм-каналаў, сетка якіх ужо даволі разгалінаваная, вось такі ўкраінскі сцэнар. Мне здаецца, што тэлеграм-каналы самі пастаянна скардзяцца, што няма прарасійскага палітыка у Беларусі, таму няма на каго ставіць Расіі. Таму яны хоць і крытычныя да Лукашэнкі, але мне здаецца, што для іх Лукашэнка это меншае зло, чым усе астатнія апазіцыянеры. Нават Бабарыка, якога зараз паўсюдна цкуюць, што ён прарасійскі, ён, як мне падаецца, такі латэнтны беларускі нацыяналіст, які хоць і блытае там Каліноўскага і даты беларускай дзяржаўнасці, але мяркуючы па ягоных шэрах, лайках, да таго, як ён стаў кандыдатам, мяне заўжды здзіўляла, якім чынам ён утрымліваўся так доўга ў гэтай структуры Газпромбанку. У любым разе, карту візітую расійскую, якую можна разыграць на Донбасе і ў Крыме, у Беларусі цяжка разыграць, і плюс Лукашенко ведае пра гэта, больш за ўсё баіцца. І таму вось гэты наратыў, маўляў, усе, хто ідуць на плошчу прарасійскія, яе ўжо так замацавалі ў мазгах не толькі там лукашэнкаўскага электарату, але нават апазіцыйнага. Таму не факт, што яны будуць на гэта рабіць. Плюс памятаем, што змены ўлады, яна магчымая не толькі праз плошчу. І тут цікава, як будзе разварочвацца сітуацыя, таму што гэта ж можа быць нейкі нацыянальны страйк, ціск, это можа быць унутраны пераварот элітаў, калі будзе попыт на гэтыя змены. І простай плошчай, на якую нібыта завядзе расійскі кандыдат, напэўна, не напалохаеш. Я думаю, што калі людзі рэальна злыя, а яны зараз злыя, і нішто не аб'яднала людзей так супраць Лукашэнкі, як заявы Лукашэнкі пра коронавірус, і, можа быць, бы і не было Цапкала і Баварыкі, калі б не было вось гэтай дурной палітыкі, то людзей не стрымаеш. Проста будзе бачна, але пакуль прарасійскай сілы выразнай вось у гэтай кампаніі выбарчай, я не назіраю. І тэлеграм-каналы мучаюцца. Але ўсе шукаюць, мне здаецца, і вось ты казаў пра Бабарыку, і пра Цапкалу так думалі, там і пра Ціханоўскага, і шукалі ягоныя нейкія там сувязі ў Маскве з кампаніяй, дзе ён працуе. Таму, мне здаецца, прапагандысты, пошук ідзе. Пошук ідзе, і прапагандысты лукашэнкаўскія, яны на гэтым робяць акцэнт, што, напэўна, Бабарыка прарасійскі, Газпром і так далей, яны за гэта чапляюцца. І зноў жа, я не кажу, што там гэта не так, бо я не ведаю. Я думаю, што мы пабачым у бліжэйшыя тыдні, хто прарасійскі, хто пра заходні, хто пра беларускі, але ім выгадна валіць усё на Расію, таму што гэта не сварыць іх з Захадам, і гэта натуральны сцэнар, натуральнае чаканне, што ёсць прарасійская сіла. Это братья навек, это ж сябры, гэта ж партнеры. Пра землянкі прыгадай. В адных землянках. Пабачым. Проста фішка ў тым, што стварыць жа там прарасійскую сілу не так проста. Бачыце, Зеленскі таксама быў на тых выбарах украінскіх прарасійскім для многіх украінскіх партыяў, тэлеграм-каналаў і медыяў, але ён такі і не стаў такі прарасійскі. Расійскія танкі не ўвёў, вайну працягвае, нават узмацніў з падвойнай актыўнасцю. Таму з аднаго боку будзьма асцярожныя, з іншага боку не трэба падаць у канспіралагічныя версіі, калі мы не маем
доказаў, фактаў і дакладнасці. Так, мне здаецца, што калі мы і іншыя людзі яны спрабуюць расшукаць прарасійскага кандыдата сярод тых, хто ідзе, ну ёсць відавочна прасавецкія, прарасійскія кандыдаты там, але сярод папулярных асобаў, скажем так, якія ідуць на прэзідэнцкія выбары сёлета, расшукаць прарасійскага, мне здаецца, гэта падобна на спробы прарасійскіх тэлеграм-каналаў адшукаць сярод беларускай номенклатуры, сярод чыноўнікаў празападных людзей. Наадварот, якія ну, вось была гэтая серыя публікацый гэтых тэлеграм-каналаў са спробай задэаноніць сетку Эйсман, сетку Макея, якая быццам бы разам з Эйсман і Макеем усе гэтыя сеткі праплачаныя з захаду і, значыцца, створаныя дзеля таго, каб беларусаў нейкім чынам ад Расіі адгарнуць. То бок, у прынцыпе, гэта канспіралогія таго ж парадку. Але што нам рабіць, калі праўду даведацца вельмі складана? Тут два варыянты, мне здаецца. Ці не верыць волі ніводнай тэорыі, да? Ці кожны вырашае, чаму верыць, сыходзячы з таго, кім ён з'яўляецца, ну вось, хто ён, і чаму ён увогуле здольны паверыць яшчэ ў гэтым свеце. І мне здаецца, што это небяспечна, таму што зерне прапаганды, яно заўжды трапляе на нейкую глебу, і на глебе, дзе яно не можа прыжыцца, яно і не прыжывецца. Але вось на глебе, якая проста чакае, каб на яе што-небудзь упала, да, вось там, канешне, прапаганда буяе, як гэта сказаць, буйным цветам квітнее, так? Што ў выніку? Чарговага хроснага бацьку, на твою думку, Франак, мы пакуль што не дачакаемся, таму што ўсё ж такі зараз не вайна, а, ну, як бы сказаць, перастрэлкі ініцыяваныя нейкімі прыватнымі, скажем так, высілкамі прыватных асобаў. Сам там корэспандэнт з Расіі, ён паехаў у Стопцы, таму што там яму было цікава зняць сюжэт, напрыклад, таму што там нешта адбываецца, але гэта было вось успрынята, там прадстаўлена беларусам як частка нейкай прарасійскай прапагандысцкай кампаніі. Ці можа такое здарыцца, што беларускае тэлебачанне наўмысна акцэнтуе ўвагу на нейкіх сюжэтах, праявах, падзеях, каб упэўніць людзей у тым, што гэтая вайна ідзе? Як ты думаеш? Ну, выгадна любому дыктатарскаму рэжыму казаць, што ідзе вайна, там нас акружылі ворагі, тым больш, калі вораг канкрэтны. Цяпер, калі паднялася вось гэтая хваля антырасейскасці сярод людзей і такого беларускага патрыятызму, то вельмі проста кідаць, як ты сказаў, зерне, і яно прарасце, што ёсць прарасійскія сілы, калёна, якая тут расце, буяе, і мы павінны яе знішчыць. Але пакуль да гэтага не даходзіць. Я не думаю, што ў людзей ёсць такое адчуванне, што ворагі акружылі нас. Я думаю, што ў Беларусі пакуль наадварот, зноў жа дзеяннямі Лукашэнкі ён аб'яднаў людзей супраць сябе, супраць сваёй палітыкі, бо як не дзіўна, тут і расійскія дзеянні да каранавірусу, і заходнія дзеянні, яны больш падобныя, чым расійскія і беларускія. Хаця ясна, што Пуціна мэта закруціць гайкі і усталяваць татальны кантроль, а ў захада хутчэй выбрацца з гэтай заразы. Але гэта не замінае Лукашэнку як бы працягваць вось гэтую всю інфапсіхозны наратыў. І ясна, што ён абвінаваціць нас з вамі, і блогераў, і тэлеграм-каналаў тым, што яны ствараюць гэты псіхоз, таму што гэта проста, і зноў жа, гэта сусветны тренд. Ва ўсім вінаватыя журналісты. Калі пра гэта пішуць, значыць, журналісты хочуць нашкодзіць, ім трэба лайкі, шэры, ім трэба грошы, і яны выдумляюць тыя версіі. І таму гэта тыражуецца. Хаця журналісты цяпер патрэбныя як ніколі раней. І тая праца, якая робіцца рознымі беларускімі медыямі, яна фантастычная. Гэта проста выбіванне праўды вялікімі намаганнямі. Так, магу прывесці, дарэчы, абсалютна шакуючы матэрыял Радыё Свабода, які мяне ўразіў да глыбіні душы, калі яны падлічылі колькасць беларускіх медыкаў, якія пакутаюць ад COVID-19, і параўналі яе з колькасцю медыкаў, з доляй медыкаў хворых у іншых краінах. Выявілася, што ў Беларусі яна у 10 разоў
перавышае, да? То бок вельмі просты спосаб паказаць, ну як бы гэта сказаць, тое, што лічбы, якія нам прапануюць беларускія ўлады, яны не такія ўжо і, як бы это сказаць, упэўненыя, да? То бок, як гэта адбываецца? Так, што пры тых лічбах, якія мы маем, у Беларусі 10% медыкаў хварэе, а ва ўсіх іншых краінах 1-2%, а то і менш. То бок, да, сапраўды журналісты нават у тых умовах, у якія яны зараз пастаўленыя, ва умовах, калі доступ да афіцыйнай статыстыкі ў незалежных медыяў, ён такі парцыённы, да, доступ да спікераў у лякарнях таксама, ну, яны найхутчэй зараз абмяжоўваюцца і баяцца размаўляць, і робяць гэта, калі робяць то ананімна. Вось, усё роўна журналісты маюць спосабы нейкім чынам на гэтай сітуацыі ўздзейнічаць і паказваць маніпуляцыі. Франк, яшчэ одно пытанне я хацеў задаць. Не ведаю, можа, Алексей якое-небудзь пытанне хацеў задаць, але ўсё роўна я задам. У мяне ёсць думка да мінулай, да пачатку нашай размовы пра пошук ворагаў. Ну, давай, я потым магу. Добра, а вось гэтая антырасійская рыторыка беларускіх медыяў, ці можа яна дадаць Лукашэнку прыхільнікаў з боку антырасійскі настроеных беларускіх, ну, сапраўдных беларускіх патрыётаў, тых, хто прыхільнік незалежнасці Беларусі, беларускай нацыі самастойнай. Бо падаецца, што беларускія медыі раптам сталі на іх бок, прынамсі часткова. 100%. У мяне вось тое самае адчуванне, што у прынцыпе вось гэтая змена наратыву Лукашэнкі, гэта рыторыка такая больш нацыяналістычна-патрыятычная, а такой раней ніколі мы не чулі, ад яго мы ніколі не бачылі нічого падобнага раней, і ён для многіх стаў меншым злом. Многія перанялі ў тым ліку гэтую ковід-дысідэнцкую лухту, што там, маўляў, віруса няма, ўсё это выдумкі. І насамрэч, вот эта антырасійскасць яму дапамагае знішчыць апазіцыю. Як не дзіўна, тая пазіцыя, якая была аб'яднаная каштоўнасцямі, незалежная дзяржава, патрыятызм, Беларусі ў развяз і НАТО, зараз расколатая, таму што частку гэтых галасоў няўпэўненых адабраў Лукашенко. І у гэтай сітуацыі так яму ніхто не будзе пярэчыць. З'явіліся там бабары Кацапкала, які хутчэй сталі цэнтрысты, а Лукашенко ў гэтай сітуацыі, калі забыць пра яго мінулае, такі хутчэй правы беларускі нацыяналіст. Просто вот это палітычнае поле каштоўнаснае змясцілася, і яно не пакідае месца на нейкае аб'яднанне апазіцыі. Таму, зрэшты, і праймеры праваліліся, таму, зрэшты, і традыцыйная апазіцыя нікога не вылучыла, таму што электарат не змабілізаваны, а такі заблытаны. Так мы, можа, Лукашенко і найлепшы варыянт тут? Ну, глядзіце, зомбі-апакаліпсіса на вуліцах не адбываецца, правильно? Ніхто не валяецца, ніхто там не падае на вуліцах. Так, моргі не стаяць на дварэ. Жыццё, насамрэч, вось, ну, там, калі выходзіш ці выязджаеш на ровары, ну, як быццам бы нічога няма. Вы іх не бачыце? Людзям вельмі надакучыла, ведаеш, што... Не летаеш, да. Людзям надакучыла хадзіць у масках, берагчыся. Да, надакучыла. І, дарэчы, людзей у масках я назіраю ўсё менш і менш на вуліцах. І ў крамах, не ведаю чаму, таму што, напэўна, все бессмертны. Але, тым не менш, глядзіце, я бачу ў гэтым вось і пра ворагаў, то, што мы на пачатку гаварылі, пра тых людзей, якія спрабуюць нешта зрабіць, там, пісаць, журналісты, актывісты, валянтэры. Яны, насамрэч, у гэтай сітуацыі з'яўляюцца пасобнікамі, і яны дапамагаюць утрымацца рэжыму. Паясню сваю пазіцыю. Яны робяць усімі сваімі дзеяннямі, публікацыямі, дапамогай лекарам, шыццём масак, развозам рэспіратараў, халатаў, касцюмаў па розных куточках Беларусі. Яны робяць тую справу, якую не зрабіла сістэма. І такім чынам дапамагаюць гэтай самай сістэме утрымацца. Калі б яны гэтага не рабілі, можа быць, я там не ведаю дакладна, конечно, яны б, ну, сітуацыя была б горшай, і тады б все б радаваліся, як кажуць гэтыя прапагандысты. А так, атрымліваецца, што яны робяць такім чынам, каб сітуацыя не стала такой горшай. Але яны ставяць інтарэс людзей, народу вышэй. Безумоўна, я ніякім чынам не абясцэньваю гэтую працу, але вось яна... Я разумею, але мне здаецца,
што гэта наадварот аслабляе рэжым, таму што рэжым, які казаў, што мы клапоцімся пра вас, гэта патэрналісцкая сістэма, дзе ўсё пад кантролем там чыноўнікаў, вертыкаль улады, і тут раптам вертыкаль не здольная, а здольная там адзін там фітнес-трэнер, адзін там рэстаратар выканаць задачу, на якую павінны былі траціць свае сілы і былі створаныя міністэрствы. Таму гэта наадварот хутчэй гэты рэжым разбурае, але глядзі, а потым гэта можа быць і так, але потым нам атрапартуюць, што ў нас на складах мільёны масак няма куды дзеваць, у нас мільёны еўра сабралі беларуская партыя жанчын, фонд Мінздрава, і аказваецца, што вось мы малайцы. Ведаеце, што, сябры, па-першае, нам час сканчаць, па-другое, мы задавалі гэта пытанне Андрэю Стрыжыку, і ён сказаў, што не зважаючы ні на што яны будуць працягваць дапамагаць, таму што яны дапамагаюць людзям не дзеля таго, каб падтрымаць рэжым, не дзеля таго, каб абрынуць рэжым, а яны дапамагаюць людзям дзеля таго, каб дапамагчы людзям, якія без іх дапамогі будуць адчуваць сябе горш і становішча якіх будзе горш. Ну, ускосныя тут могуць быць самыя розныя наступствы, але тым не менш. З чаго я пачаў гэтую рэпліку? Час нам закругляць нашу сённяшнюю культурную сядзібу, гэта ўжо 46-й выпуск. Дарэчы, у Алексея за час каранавіруснай ссылкі 2 месяцы адрасла ўжо нармальная барада. Франак, я гляжу, ты ўсё ж такі сочыш за сабой. Гэта зато мешкі пад вачыма зніклі. Ну, так, валіць, перажываю за бацькаўшчыну. Сапраўды, сябры, бярыце прыклад з нас, калі ласка, заставайцеся дома, працягвайце берагчы сябе, пакуль гэта магчыма, пакуль у вас ёсць сродкі дзеля гэтага. Я думаю, што мы ўсе добра зразумеем, калі гэта можна будзе скончыць і прыйдзе час выйсці на вуліцы і радавацца таму, што прыйшло лета, а пандэмія каранавіруса скончаная. Скончаная і сённяшняя культурная сядзіба. Франак Вечорка быў нашым госцем. Мы размаўлялі пра, як это сказаць, все ж таки не пра вайну, а пра супрацьстаянне беларускіх і расійскіх прапагандыстаў і пра феномен прапаганды, пра тое, як яна працуе ў нашых краінах. Дзякуй за гэтую размову, Франак. Да пабачэння. Дзякуй. Алексей Сапрыкін. Павел Свердлоў. Так, куды паказваць. Культурная сядзіба. Пачуемся ў наступны панядзелак.